Ажурныя ўзоры з паперы здольныя перанесці ў самыя знакамітыя мясціны роднага горада. Тут ліхтаршчык запальвае і гасіць ліхтары на галоўнай пешаходнай вуліцы. А вось брэсцкая крэпасць вядомая кожнаму. Ідэя з выцінанкамі не новая. Кожны год яслі-сад нумар 20 выбірае пэўны тэматычны накірунак, каб упрыгожыць вокны будынка. Сёлета з тэмай вызначыцца было няцяжка. Гэта павінен быць падарунак тысячагадоваму гораду, таму спыніліся на архітэктурных збудаваннях Брэста. Какие выбрать объекты? Тут у нас, конечно, было очень много разногласий, потому что и родительский комитет, и мы со своей стороны выбирали разные объекты. Но все-таки надо было выбирать то, что интересно особенно детям. Те здания, которые привлекают именно детей. Поэтому все отдали на отбор самим ребятам. Прыгажосць аб'екта і ўсё, што звязана з тэхнікай. Галоўныя крытэрыі, якімі кіраваліся дзеці пры выбары аб'ектаў. Таму на вокнах установы батанічны сад, чыгуначны вакзал, музей чыгуначнай тэхнікі і не толькі. Перадаць увесь архітэктурны вобраз такіх збудаванняў цяжка, таму дзецям пакінулі лёгкія фрагменты. Дети с большим интересом включились в эту работу, мы подбирали, какие бы интересные объекты выбрать. Что-то было изначально известно, что-то мы узнали только в процессе, когда мы выбирали объекты для вырезания. Была очень интересная работа. Конечно, она была сложной, потому что надо было найти интересные варианты, вырезать так, чтобы это было похоже, чтобы это было узнаваемо. Но и дети, и родители, и педагоги очень довольны тем, что у нас получилось, и мы рады, что это приятно нашему городу. Падрыхтоўка пачалася яшчэ за некалькі месяцаў восенню. Цяпер на вокнах каля 30 аб'ектаў. Зараз маленькія брастаўчане добра ведаюць помнікі свайго горада і задавальненнем выразаюць кожную сняжынку. Что это? Фонарщик. Фонарщик. А что он делает в нашем городе? Зажигает фонарь. Фонари зажигает. А что у нас на этом окне? Посмотри рядышком. Вот здесь, Егорик. Часы, которые показывают время, когда надо зажигать фонари. Потому что, когда их вырезаешь, разрываются глаза и руки. А еще они такие красивые потом получаются. Они такие красивые. И их клеить очень весело. За кожнай ідэяй людзі. За рэалізацыяй гэтай карпатлівая праца дзяцей, педагагічнага калектыву і бацькоў. Ужо сёння каманда яслі-сада думае над тым, якую задумку рэалізаваць на наступны год. Анастасія Цукун, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».